Прывітанне, даражэнькія. З вами зноў я, Зух Димыч, і сёння я буду чытаць чацвёртую частку романа Сергея Пісецкага «Богам ночи роўныя». К этому ролику, як і ка ўсім мінулым гэтай чытанкі, я внізе в апісанні размешчу тайм-код, каб можна было адразу джик націснуў і пачынаеш непасрэдна слухаць чытанку, прапускаючы мой трындзёж. Надалей буду рабіць менавіта гэтак жа. Это один момент. Ну а цяпер пару слоў все-таки для тых, хто гатоў мяне крыху паслухаць, раскажу. В гэтай главе будзе уже падбірацца вовсю к тому, што будзе выклікаць аналогіі з тым, што ў нас робіцца зараз. І нават асобныя моманты уже будуць. Таму падходзім к самому, я б сказаў, цікаваму в маём разуменні. Ну і так, один момант чыста для сваіх падпісчыкаў, бо хутчэй за ўсё ніхто больше не глядзіць менавіта чытанкі. Я уже давно для всіх, хто со мной плотна і шмат мае стасункі, сутыкаецца, я для всіх уже зміцер. Але, на жаль, канал, так як ён уже мае некаторую рэпутацыю, переименовываць в які-нибудь, напрыклад, Зух ЗМІ, Зух Зміцер, не мэтазгодна. Таму на Ютубе я і далей буду Димыч. Зух Димыч. Итак, чацвёртая частка. Калі вам падабаецца менавіта такі фармат, ставьте подобаечку, пишите хоть какой-нибудь коммент и подписывайтесь на канал. И расшарвайте. Я спадзяюсь, гэта не складана, а гэтыя все дзеянні вельмі карысныя для прасоўвання відэа і прасоўвання канала. Чацвёртая частка. У адной з вялікіх заляў будынку пошты на трэцім паверсе сабралася каля 30 чалавек. Гэта былі пераважна ментары, якія здавалі экзамены на наглядчыкаў тэлеграфу. Яны прайшлі трохмесячныя тэхнічныя курсы пад кіраўніцтвам спеца інжынера Луковіна. Раман быў адзіны, хто здаваў экзамен экстэрнам. Усе турбаваліся праз экзамен. Некаторыя хапатліва гарталі падручнікі, іншыя давалі адзін аднаму парады ці дзяліліся згадкамі, якія пытанні ім маглі задаць экзаменатары. Набліжалася 9 гадзіна. Раман выйшаў на калідор і чакаў прыходу камісара Старкова. Раман знаў яго з выгляду. Калі Старкоў паказаўся ў калідоры, Раман падышоў да яго і падаў ліст Данеўскай. Гэта ад Ніны Андрэеўны. Камісар прачытаў ліста, нахмурыўшыся. Чаго вы хочаце? Здача экзаменаў залежыць толькі ад вас. Я на гэта не магу паўплываць. Раман усміхнуўся. Але я пра гэта зусім не прашу. Я добра падрыхтаваны. Прашу толькі, каб мне пазней далі магчымасць працягнуць адукацыю. Можа, будзе набор у школу механікаў у Смаленску. Камісар кіўнуў. Добра, я буду пра вас памятаць. Ён склаў аркуш і засунуў у кішэнь. Зрабіў некалькі крокаў калідорам, тады спыніўся. Як ваше прозвішча? Павел Смолін. Ага, гэта вы здаеце экзамен экстэрнам? Так. А вы працавалі на тэлеграфе? Так. Але падчас вайны быў на фронце. Пасля служыў у Арэхава-Зуеве у тэхнічным аддзеле тэкстыльнай фабрыкі. Добра, сказаў Старкоў і пайшоў у экзаменацыйную залю. Раман доўга чакаў сваёй чаргі, бо яго выклікалі апошнім. Можа таму, што ён здаваў экстэрнам? Зрэшты, гэта яму прыдалося. Бо тыя, хто выходзіў пасля экзаменаў, апавядалі, пра што іх пыталі. Гэта давала яму магчымасць падрыхтаваць адказы на дадатковыя пытанні. Урэшце выклікалі Рамана. Ён увайшоў у вялікую залю, у якой за сталом сидзелі 4 мужчыны.
двое механікаў, Банэлін і Лінкевіч, інжынер Лугавін і камісар Старкоў. Спачатку Рамана пыталі пра электрычнасць, магнетызм, пастаянны пераменны ток. Ён добра адказваў на гэтыя пытанні. Адзін з механікаў, Банэлін, увесь час задаваў каверныя пытанні. Якая розніца паміж вальтметрам, амперметрам, ареометрам, барометрам і тэрмометрам? Раман ветліва і падрабязна адказваў, робячы выгляд, што не разумее камізму пытанняў. Калі дайшлі да раздзелу пра пашкоджанне тэлеграфных і тэлефонных лініяў, Банэлін спытаў: «Што вы зробіце, калі вецер зваліць на драты бярозу і частка лініі ляжа?» «Распілую бярозу і вызвалю драты». «А калі няма чым распілаваць бярозу?» «Пайду ў вёску па пілу». «А калі ў вёсцы няма пілы?» «Папрашу прадсядацеля даць людзей, каб адцягнуць бярозу». «А калі ў вёсцы не будзе людзей?» «Ну, тады перарэжу драты і аднаўлю злучэнне». Пачалі экзаменаваць Рамана з пабудовы і рамонту лініяў сувязі. Пасля перайшлі да тэлефоніі і акумулятараў. Дзеля таго, што ён быў экстэрністам, выпытвалі яго падрабязна, але пакуль ён добра ад усяго выкручваўся. Найбольш рысаваўся ведамі і досціпам механік Банэлін. Найменш пытанняў задаваў інжынер. Камісар дык увогуле ні пра што не пытаўся. Калі дайшлі да пераліку тэхнічных прыладаў, якія павінны знаходзіцца ў торбе наглядчыка, Банэлін спытаў Рамана: «Як зрабіць са старога напільніка новы?» «Паслаць на фабрыку. Самому гэта зрабіць немагчыма». Банэлін рассмяяўся. «Гэта ж так проста, а вы не ведаеце». «Гэтага не ведаю». «Трэба нацерці яго драўляным вугаллем». «Усё адно ён будзе стары». Все рассмяяліся. Пачалі выпытваць Рамана пра пабудову палявых лініяў. Тады інжынер, які пераважна маўчаў, спытаў: «Што становіць найбольшую небяспеку для палявых лініяў?» Раман хацеў адказаць: разбурэнне ліній вайсковымі аддзеламі, знішчэнне ізаляцыі і заземлення, магутная залева, вецер, аднак нечакана выпаліў: «Падключэнне да лініі варожага шпіёна». Банэлін іранічна засмяяўся, але тут азваўся камісар: «Нічога смешнага, правільна. У гэтым якраз найбольшая небяспека». Вельмі разумны адказ. Экзаменатары, страціўшы запал, спехам перайшлі да заканчэння экзамену. Пад канец Раман павінен быў перадаць тэлеграму на апараце Морза. «Які тэкст?» – спытаўся Раман. «Прыдумайце штось самі», – буркнуў інжынер. Раман сеў да апарату і пачаў выстукваць тэлеграму. Банэлін адарваў стужку і прачытаў: «Менск. Камісарыят пошты і тэлеграфу. Таварышу Старкову. Паведамляю, што не ведаю, як рабіць са старых напільнікаў новыя. Затое ведаю, якая найбольшая небяспека пагражае вайсковым лініям сувязі. Раман Смолін». Тэлеграма ўсіх рассмяшыла, і Рамана адпусцілі, сказаўшы наступным днём з'явіцца ў паштовую ўправу па прызначэнні на службу. Наступная падглава. Наступнага дня Раман даведаўся, што заняў першае месца ў спісе. У звязку з гэтым яго ўлучылі ў тэхнічны персанал Менскай тэлеграфнай управы. Раман атрымаў прызначэнне ў акумулятарную. Гэта быў асабліва важны аддзел, бо ад яго залежала функцыянаванне ўсіх лініяў сувязі. Механік Банэлін прывёў Рамана ў акумулятарную і прадставіў яго там пульхнай блондынцы з ветлівымі светлымі вачыма. «Гэта ваш новы супрацоўнік Павел Смолін. У вас будзе 4-я змена, толькі калі ласка, пазнаёмце яго падрабязна з работай. Пакуль працуйце далей на 3 змены, а калі ён усё добра пазнае, зрабіце 4-ю». Механік выйшаў. Дзяўчына прапанавала Раману сесці і закончыла запісваць штосьці ў вялікую кнігу. Пасля звярнулася да Рамана. «Маё імя Зіна. Прозвішча Карнеўская. Я вельмі радая, што у нас будзе 4-я змена. Нам будзе палёгка, бо гэта цяжкая праца.
шкоднае для здароўя. Выпарэнне сернай кіслаты, ведаеце. Ёсць вентылятар, нават добры, але гэта мала дапамагае. Хочаце адразу пазнаёміцца з працай? Вядома, чым хутчэй, тым лепей. Вось і добра. Пачнём адсюль. Гэта размеркавальны шчыт, на які мы атрымліваем ток з гарадской электрастанцыі. Гэтым токам мы заладоўваем акумулятары. Гэта выключальнік току. Гэта рэастат, які рэгулюе напруджанне току. З дэталямі я вас пазнаёмлю пасля. А цяпер хадземце в акумулятарную. Зіна адчыніла дзверы, якія вялі з дзяжуркі в вялікую залю. Там у 6 шафах стаялі 360 вялікіх акумулятараў. З левага боку быў размеркавальны шчыт нумар 2, з якога ток акумулятараў перасылаўся на асобныя групы тэлеграфных апаратаў і тэлефонны камутатар. На ўзвышэнні, якое ўтварала штосьці накшталт вялікай катедры, пад шклянымі каптурамі былі размешчаныя 2 валы, якія наўскос апярэзвалі медныя стужкі. З дапамогай гэтых валоў аўтаматычна рэгулявалася сілкаванне і зарадка токам асобных групаў акумулятараў. Дзяўчына пазнаёміла Рамана з мноствам складаных рэчаў, звязаных з працай акумулятарнай. Яна вучыла яго вызначаць вольтметрам сілу току асобных групаў, паказвала, як даліваць акумулятары сернай кіслатой і дыстыляванай вадой. Гуў вентылятар. У паветра ўздымаліся выпарэнні сернай кіслаты. У шафах сычэлі і булькаталі акумулятары. Часам звінеў званочак. Тады дзяўчына ішла да тэлефону, які злучаў дзяжурную акумулятарнай з тэхнічнай залей на 3-м паверсе. Уласны адбітак у шкляных сценах шафаў рабіў на Рамана дзіўнае ўражанне. Яму здавалася, што гэта нехта абсалютна яму чужы. Светлыя валасы і акуляры вельмі змянілі яго. Нават выраз твару быў іншы. Нават голас і рухі былі іншыя. Ён цалкам увайшоў у новую ролю. І толькі в найдалейшым кутку мазгоў засталося ўсведамленне таго, кім ён быў насамрэч. Ад гэтага ўсведамлення ў яго вачах з'яўляўся дзіўны халодны бляск, які, аднак, адразу ж знікаў, і Раман зноў уважліва слухаў сваю настаўніцу, часам ветліва перапыняючы яе, каб штосьці ўдакладніць. У тыя хвіліны, калі Карнеўская вучыла Рамана інфарматара ГПУ, тэхнік тэлефоннай станцыі Кусцін пісаў на яе данос. Карнеўская адмоўна выказваецца пра савецкую ўладу, працу сабатуе, вялікую колькасць току выдаткоўвае марна, заражае акумулятары пабочным асобам, не дбае пра інвентар, зрывае дзяжурствы. Канец 4-й часткі. Падабаецца слухаць гэты раман і такі фармат? Стаў, калі ласка, падабайку, пішы які-небудзь камент, хаця б слова «дзякуй». І падпісвайся на канал. Да пабачэння, да новай часткі.